Не бачу. Зараз. Працэс пайшоў, калі што там абрэжуць пачатак. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Зноў з вами Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пасля даволі працяглага перапынку, выкліканага многімі прычынамі, мы вяртаемся. Хвала Христу, ксяндз Дмітрый. Вітаю шчыра ўсіх радыёслухачоў, таксама вельмі рады нашаму чарговаму спатканню. Як уже сказаў, трошкі не спатыкаліся некалькі тыдняў, гэта былі свае прычыны, але спадзяюся, што яшчэ ўсё пакуль што у віртуальнай прасторы сустракаемся і працягнем наша разважанне. На працягу гэтага часу у мяне было одно пытанне, людзі задалі прыватна, але можна таксама яго агучыць у эфіры. Як ведаем, што існуе дыспенсія нашых біскупаў ад удзелу ў нядзельнай святой імшы, і ў сувязі з гэтым нават незалежна, скажем, два чалавекі запыталіся меня аб такой справы, ці могуць яны нейкім чынам скласці ахвяраванне на парафію, на нейкі разліковы рахунак. Вось бо яны ў касцёл не ходзяць, вядома, што парафія нейкім чынам павінна існаваць. Ну і што мяне здзівіла, это пытанне было, наколькі легальна гэта ўсё. У нейкі пробаш там, сказалі, хто, я не буду паўтараць, сказаў, што это абсалютна немагчыма, што гэта ледзьве там у ўсіх будуць праблемы, гэтак далей, гэтак далей. Рэакцыя та пробашча невядома чаму такая была. Просто хочу сказаць, што гэта сітуацыя абсалютна нармальна. Кожны вернік можа скласці ахвяраванне на рэлігійную арганізацыю, ці гэта парафія, ці гэта дыяцэзія, праз разліковы рахунак гэта зрабіць, нейкім пераводам, некаторыя праз арып могуць это рабіць, то есть тут абсалютна няма ніякіх праблем. І можа добра, што людзі такім пытаннем задаюцца, бо таксама я ў гэтыя часы сустракаў просьбы розных святароў, асабліва тых, хто вядуць будовы, якія сапраўды сітуацыя цяжкая, там они просяць ахвяраванне такім чынам, каб людзі, калі маюць магчымасць, пераказвалі. Таксама, напэўна, мы ведаем пра той кампанію, якую зрабіла наша Карітас, калі можна было таксама пералічыць нейкія сродкі для закупу неабходных рэчаў для шпіталяў, для іншых арганізацый, якія змагаюцца з коронавірусам. Таму, дзякую усім вернікам, хто такім чынам спрачыняецца да функцыянавання касцёлу. Гэта няпросты час. І хочу сказаць, што абсалютна нармальная сітуацыя з'яўляецца, калі хтосьці у сённяшні час ці з карткі, ці з рахунку пераводзіў нейкія сродкі на разліковы рахунак парафіі. Я меў досвед у мінулым годзе, такім чынам некалькі месяцаў вырашыў падтрымліваць Мсціслаўскую парафію якраз праз плацёж у сістэме арып. Гэта значыць банальны перавод грошай з маіх асабістых рахункаў на рахунак парафіі як юрыдычнай асобы. І наколькі я памятаю, можа быць, пра гэта варта сказаць нашым слухачам, што калі ты ўводзіш плацёж на гэты рахунак, там ёсць такі радок для каментарыя. І каб прасцей было працаваць касцёльным бухгалтарам, і каб да вас падатковая не чаплялася потым, хаця мала імаверна, то лепей туды дадаць які-небудзь радок на рускай ці на беларускай мове, штосьці кшталту добраахвотнае ахвяраванне або добравольнае пажертванне. Я не ведаю, наколькі гэта важна, але на гэта акцэнтавалі, калі я пытаўся. Таксама варта об этом. Варта напісаць, просто няма ніякіх праблем. Так. Это пытанне было такое. Яшчэ адно. Як даведацца разліковы рахунак парафіі, калі у большасці парафій яго ў адкрытым доступе няма? Спытаць у пробашча? Тады можна спытаць у пробашча, так. Звычайна, парафіяльных бланках, калі хтосьці можа атрымліваць дакумент з парафіі, то рэчы пішуцца звычайна. На інтэрнэт-старонках парафіі таксама ёсць. Я думаю, кожны пробаш не будзе ўтойваць эту інфармацыю. Эта інфармацыя абсалютна адкрытая і вядомая. Так. Больш пытання не было, наколькі я ведаю. Не, хіба што прапанова. Можа быць, калі гэта людзі пачнуць рабіць, то камусьці будзе зручна рабіць гэта на сталай аснове, ці мала што. І, можа быць, тады трэба будзе як-небудзь
у будучыні размяшчаць дадзеныя такіх рахункаў на сайце Catholic.Pay або на сайтах парафіі, але гэта ўжо не пытанне, гэта прапанова да куры нашай дыяцэзіі. Ну, не куры, это конкретно так на пробашчу парафіі, бо куры таксама з'яўляюць юрыдычнай асобай, значит не куры, а толькі дыяцэзія. Дыяцэзія Мінска-Магілёўская таксама з'яўляецца юрыдычнай асобай, таксама на дыяцэзію можа скласці ахвяраванне. Ну, калі пытанняў больш няма, то можа вернемся до наших пробашчоў. Так. Нагадаю, што перад такім перапынкам мы разважалі пра асноўныя функцыі, асноўныя задачы пробашчоў. І сёння падходзім до наступнага пытання, аднаго з астатніх, які звязана з пробашчам, менавіта якім чынам пробашч спыняе выкананне сваіх абавязкаў. Ці ёсць у пробашчаў так званая пенсія, як людзі часамі пытаюцца, ці ксёндз выходзіць на пенсію, ці ксёндз да самой смерці служыць у парафіі. Як гэта ўсё адбываецца. Трэба сказаць так, што ёсць, напэўна, розныя традыцыі у парафіях, у дыяцэзіях, але ёсць таксама агульнае права. Спачатку пра агульнае права кананічнае, якое гаворыць, пасля некалькі слоў можа пра звычаі, якія існуюць. Так, права гаворыць так, што пробашч спыняе сваё выкананне абавязкаў пры выдаленні або пераносе, здзейсненым дыцэзіяльным біскупам па нормах права, пры адстаўцы, пададзенай самім пробашчам па справядлівай прычыне і для яе сапраўднасці прынятай тым самым біскупам, а таксама пасля заканчэння тэрміну, калі, згодна з прадпісаннем мясцовага права, ён быў прызначаны на нейкі акрэслены тэрмін. Наогул ёсць, пакуль яшчэ да ўзросту я спецыяльна не кажу, бо пра ўзрост трошкі пазней, бо ўсё ж такі, можа, найбольш такое важнае пытанне, скажем, да? То есть, першае, выдаленне або перанос, натуральная справа. У касцёле, выдаленне, можа, не такая натуральная, бо ўсё ж такі выдаліць пробашча з парафіі, гэта справа такая трошкі нават карная, таму да гэтага не даходзіць, па меншай меры, у нашай дыяцэзіі такога не было. Адстаўка. Натуральная ситуация, что пробашч можа падаць у адстаўку, скласці біскупу адпаведную просьбу, што ён па нейкіх прычынах не можа далей выконваць абавязкі пробашча. Толькі для сапраўднасці гэта адстаўка павінна быць прынята біскупам. То есть не просто даў заяву, біскуп павінен яе прыняць, выдаць адпаведны дэкрэт, такім чынам адстаўка будзе прынята. Альбо третья ситуация, калі мы казалі об этом у некаторых краінах, можа існаваць такая ситуация, калі канферэнцыя біскупаў на гэта згодзіцца, прабашчоў прызначаюць на нейкі акрэслены час, напрыклад, на 9 гадоў. 9 гадоў заканчваецца, і пасля ці права дазваляе, другі раз ці не дазваляе, ўжо іншая справа. Тады пробашч таксама спыняе выкананне сваіх абавязкаў. І далей права гаворыць так, што пробашчу пры дасягненні 75-гадовага ўзросту прапаноўваецца падаць прашэнне аб адстаўцы з пасады дыяцэзіяльнаму біскупу, які, разгледзеўшы ўсе абставіны, асобы і часу, прыме рашэнне, ці належыць прыняць, ці адхіліць прашэнне. Зраблю каментарый тады. Значыць, тут узрост такі ж самы, як і, ў прынцыпе, у дыяцэзіяльнага біскупа, які таксама ў 75 гадоў падае прашэнне. Скажем, касцёльны пенсійны ўзрост, скажем так. Але бывае, што прашэнне не задавольваюць. Якраз нядаўна, па-моему, яго эксцэленцыя Великаселец у нас застаўся яшчэ. Значыць, біскуп Казімір, так, ён падаў, як права прадугледжвае, як дапаможны біскуп падаў просьбу аб адстаўцы святому айцу, святы айцец вырашыў, што яшчэ біскуп Казімір можа працягваць, працягне служэнне. То есть не то, што адхіліў гэту просьбу, там ёсць был специальный документ, то есть на 2 гады это срок служения працягваецца, хіба што іншае будзе, то есть, конечно, в любы момент папа можа змяніць свае рашэнне па нейкіх абставінах, але да сённяшняга дня, так ёсць, што біскуп Казімір яшчэ, па меншай меры, калі нічога не памяняецца 2 гады, будзе выконваць абавязкі дапаможнага біскупа, а тым самым генеральнага вікарыя Пінскай дыяцэзіі. Тут такая ситуация с біскупом. Может быть, что папа может принять отставку, а может сказать, что вы можете служить яшчэ, служите, калі ласка. Ці можа дыяцэзіяльны біскуп аналагічным чынам павесці сябе ў дачыненні да пробашча? Можа, абсолютно. То есть это не то, что нават
правы гаворыць, што пробашчу прапаноўваецца падаць прашэнне. Понятно, калі гэтага не зробіць, ну, то будзе далей служыць. Вот. Хіба што біскуп вырашыць сам, што ўжо пробашчу хопіць, трэба чалавеку на заслужаны адпачынак адправіць, вось, і такім чынам выдаць адпаведны дэкрэт. Таксама можа зрабіць. Вось. Ну, але звычайна там это справа дамовы. Вось, канешне, 75 гадоў то ўзрост чалавека даволі паважны. Вось, перадусім глядзіцца, як стан здароўя ў чалавека. Святара, наколькі ён можа выконваць абавязкі пробашча у гэтым узросце. Вось. Ну і тады вось, выходзіць тое, што я кажу, мясцовая традыцыя, мясцовае права. Вось, ну, у нашай архідыяцэзіі на сённяшняга дня, скажем, пакуль што няма святара дыяцэзіяльнага, які б скончыў 75 гадоў жыцця. Ну, вось такое у нас маладое духавенства. Спадару Завальніку хіба не 75? Яшчэ не. Яшчэ менш. Вось, таму, то яшчэ 75 наша, ён самы старэйшы святар у нас по гадах. Вось, не лічу арцыбіскупа, но арцыбіскуп там іншае права. Вось, поэтому на сённяшні дзень яшчэ такой сітуацыі у нас не было. Вось, таму, ну, будзем глядзець, як біскуп будзе захоўвацца. То есть, ну, скажем, советская традыцыя, якая многія памятаюць людзі, конечно, святары служылі, як мы кажам, да смерці. То есть, пакуль маглі, выконвалі свае абавязкі, конечно, там ніхто не глядзеў, 70 ці 80 гадоў чалавеку, ну, як мог. Понятно, что калі уже не мог служить, калі уже там хваробы были, ну, святар таксама чалавек, і там і ляжачыя былі святары, ну што зробіш. Тады, конечно, не публічна не цэлебраваў іншы, і уже не быў пробашчам. Ну, але пакуль яшчэ Бог даваў сілы, то ўсё ж такі святары выконвалі свае абавязкі. Але тут трэба зазначыць такую рэч, што пробаш гэта функцыя. Да, то есть святар у 75 гадоў можа перастаць быць пробашчам, але ён не перастае быць святаром. То есть функцыі святарскія, святую душу, споведь, цэлебрацыі іншых сакраментаў, ну, калі, конечно, не будзе нейкіх спецыяльных распараджэнняў біскупа на гэту тэму, вось, бо, ну, усякае можа быць, кажу, перадусім за стану здароўя. Я пошты ведаю такога святара, які меў праблемы са слыхам у такім паважным узросце, конечно, ему не дазволілі спавядаць ужо, ну, бо понятно, что калі будзе сядзець святар, які не чуе, ну, то са споведзі такой карысці немного будзе. Вось, хаця, можа, некаторыя хацелі да глухого святара попасть. А ці будзе споведь сапраўдная ў такім выпадку? Напэўна, не. Ну, конечно, святар павінен хоць штосьці паслухаць, нейкія. Кажуць, павінна быць матэрыя для адпушчэння грахоў. Адзін грэх трэба пачуць. Вось. І далей права гаворыць так, што дыяцэзіяльны біскуп павінен паклапаціцца аб годным утрыманні месца жыхарства да таго, хто ідзе ў адстаўку, прымаючы да ўвагі нормы, устаноўленымі канферэнцыямі біскупаў. Да, то есть тут таксама на дыяцэзіі, на біскупе ляжыць абавязак, ну і пытанне, якое трэба вырашыць, што далей з такім святаром рабіць. А можна тады задаць пытанне, бо у нас такое спецыфічнае заканадаўства. Якую пенсію атрымлівае святар ад дзяржавы і ці атрымлівае яе ўвогуле? Вось. Ну, на падставе заканадаўства Рэспублікі Беларусь, скажу так. То есть святары, я не скажу, што можа, конечно, за ўсіх не магу сказаць на 100%, вось, але, ну, большасць уладкована на працы, ці это парафія, ці это я, напрыклад, у архідыяцэзіі, можа, яшчэ ў нейкіх арганізацыях, касцёльных ці не касцёльных. Вось. Як я, ну, нават калі святар уладкаваны на працу афіцыйна згодна з дзяржаўным заканадаўствам, вось, узяць, напрыклад, мою сітуацыю, пра сябе магу казаць. Я уладкаваны на працу ў Мінска-Магілёўскую архідыяцэзію, атрымоўваю зарплату, з яе плачу падаткі, таксама плачу узносы ў фонд сацыяльны, з абароны насельніцтва, усе падаткі, там, страхоўкі і гэтак далей. Вось. Ну, як Бог дасць, дажыву да пенсіі, выйду на пенсію, ну, буду атрымліваць тую пенсію, якую, скажем так, вось, зарабіў. А калі так атрымалася, што святар не працаўладкаваны афіцыйна, то ён атрымлівае так званую сацыяльную? Так, у нас ёсць цяпер святар, які вось будзе атрымліваць сацыяльную пенсію, такую, конечно, невялікая, вось, ну, але якая ёсць. З пункту гледжання дзяржавы.
Вось. Ну и потом, пасля, кажу, ситуация такая, что у нас духовенство молодое, у нас няма яшчэ святароў, якія бы былі нямоглыя. Якім чынам біскуп павінен паклапаціцца пра іх. Да, то есть тут такая ситуация, нават права забавязывая біскупа, не гаворачы конкретно, вось. Часам ёсць такія у дыяцэзіях так званы дом састарэлых святароў. Вось, некое место, где живут некалькі старэйшых святароў, конечно, там ёсць медицинская опека, вось, каб эти люди таксама годна правялі свою старасць. Вось, таксама, может быть, нейкія іншыя справы, ці на парафіі, ці некая у Літве, ведаю, была такая ситуация, что некая парафія павінна, ну, уже до смерти утрымаць святара. Да? То есть, калі трэба ў шпіталь, значит шпіталь, калі трэба сядзелка, значит сядзелка, то уже парафія утрымлівае, такія дамовы робяцца паміж. Ну, гэта по-рознаму вырашаецца. Вось, кажу, у нас пакуль, паўтаруся чарговы раз, старэйшых нямоглых яшчэ няма. Як будзе, думаю, што пытанне будзе вырашана па меры ўзнікнення нейкіх. Это, то есть, на что варто звярнуць увагу, что, конечно, касцёльное служение пробашча, это не то, что пошел на пенсию, про тебе все забыли. Все. Чалавечы элемент заўсёды ёсць, вось, але святар не может быть пакінуты так просто. Иди куда хочешь, живи как хочешь. Хотя может быть такая ситуация, что біскуп не, калі чалавек яшчэ, скажем так, моцны, так, на своих ногах, при своей памяти, и так далее, может сам себе дзесьці жить у нейкія, ці кватэра можа ёсць, яшчэ штосьці, ад бацькоў засталося, у родных, ну, вельмі по-рознаму это может быть, то есть тут гэта не вырашае права, але, паўтаруся, гэта гаворка аб дыцэзіяльных святарах. Дыцэзіяльных, вось, калі датычыць манаскіх, інстытутаў манаска кансакраванага жыцця, там просто іншае, там уже не едуць у адпаведныя свае дамы, тады вырашаецца ў сваім законе. Гэта якім чынам пробашч заканчвае сваю службу. А можа быць сітуацыя, калі пробашч застаецца пробашчам, але ну, не можа па нейкіх прычынах выконваць свае абавязкі. Так? І может цяпер такая свежая сітуацыя, пра сябе скажу, вось я ўжо на працягу амаль 2 месяцаў езжу цэлебраваць святыя імшы ў Заслаўе, далёка ад Мінска. Вось, ну, бо святар там цяпер не можа выконваць абавязкі, ён знаходзіцца за мяжой, мяжа закрыта, ну і ёсць праблемы з тым, каб уехаць сюды. Але я не перастае быць пробашчам. Не перастае быць пробашчам, вось, ну, але маю ў пэўным сэнсе, канешне, скажем, такія, ну, перашкоды. Так? Понятно, что не может тут быть физично. Ось я там езжу и хрысціў ужо, и хаваў пару человек, помирали. А калі там імша? У Заславе, ну, рекламу не буду называть, это в неделю от 10 године 12. Ось так само будні, не сёння. Мне тут просто близко, я цікаўлюся, давно на імшы не был. А, ну то запрашаю. То все, на гэтым тыдні сёння, завтра, у пятницу о 19 године. Вось, а ў нядзелю о 10-12. Дзякуй. Да, то есть такая ситуация. Право про гэта гаворыць. Да? Калі парафія становіцца вакантнай, таксама тады, калі пробашчу перашкаджаюць выконваць пастырскае служэнне ў парафіі, зняволенне, спасылка або выгнанне, непрацаздольнасць, хвароба або іншыя прычыны, дыяцэзіяльны біскуп як мага хутчэй павінен прызначыць парафіяльнага адміністратара. Это значит святара, які будзе часова замяняць пробашча. Ну, ось так ситуация пакуль што ў Заслаўі выглядае. Парафіяльны адміністратар мае тыя самыя правы і карыстаецца тыя самыя абавязкі, карыстаецца тымі самымі правамі, што і пробашч, хіба што дыяцэзіяльны біскуп пастановіць інакш. Понятно. То есть видно, что функция парафіяльнага адміністратара такая часовая. Адміністратару не дазваляецца чыніць тое, што можа парушыць правы пробашча або нанесці шкоду парафіяльнай маёмасці. Теперь адміністратор не можа, не веду, там лаўкі іх прадаць з касцёла, там яшчэ штосьці, ось там, ну, штосьці яшчэ там на агародзе сабе пасадзіць, штосьці яшчэ зрабіць такога. Ну, ўсё-таки ёсць на парафіі пробашч. Да, то есть адміністратор часова выконвае абавязкі. Вось. Ну і павінен здаць справаздачу перад пробашчам. Вось. Таксама можа быць сітуацыя, калі
вот до моменту прызначэння вось адміністратара нават. То есть зноў такая сітуацыя, калі пробашча, напрыклад, няма, або парафія вакантная, або ж памірае, або быў пераведзены, вось яшчэ пакуль адміністратара біскуп не прызначыў, то да моменту прызначэння адміністратара кіраванне парафіі часова прымае парафіяльны вікарый. Калі іх існуе некалькі, то кіраванне пераходзіць да старэйшага намінацыі. А калі вікарыя няма, то да пробашча акрэсленага мясцовым правам. Наконт вікарыя. А калі няма вікарыя, то гэта мясцовым правам, вось, ну вот часей дзекан тады ўжо, скажем так, дзекан дэканату, ён ужо апякуецца парафіяй па меры магчымасці, вось, канешне, ну, як мага хутчэй павінен паведаміць курыю, звязана аб тым, што святар, тут нават нідзе гаворка аб тым, што дзесьці выехаўшы. Некалькі раз ужо падчас маёй працы была сітуацыя, ну, святары проста хварэюць, трапляюць у шпіталі. Ну і, можа, недалёка не заўсёды курыю першым чынам аб гэтым паведамляюць. Вот, ну, дзесьці там на месцы, там, ты прыедзь, замяняюць. Вось, ну, была такая сітуацыя, што святар месяц быў у шпіталі, а куры пра гэта не ведала. Такое таксама можа быць. Да, там на месцы, там, дзеканшкі. Ну, пытаўся, конечно, іншыя былі адпраўлены заўсёды, вось, але ў такой сітуацыі, конечно, заўсёды просім, каб курыю таксама інфармаваць. Нават то, што святар хварэе, трэба ведаць пра гэта, хаця пазваніць, даведацца, што чым трэба дапамагчы і гэтак далей. Вось, але тады, то есть, гаворка ў нас ідзе менавіта аб гэтым. Вось, ну і норма права ёсць аб тым, што той, хто прыняў кіраванне парафіі ў такой сітуацыі, павінен адразу паведаміць ардынарыя месца аб тым, што парафія вакантная, або што пробашч мае перашкоду. Да, то есть бачым, што права не дазваляе вернікам па сутнасці астацца без пастырскай апекі. Это ўсё ж таки такая справа ёсць. Далей. Ну, уже потрошки будем переходить до функции викария. Я вас яшчэ хацеў спытаць. Вы казалі, што там можа быць некалькі вікарыяў і гучала фраза пра старэйшага па намінацыі. Што маецца на ўвазе пад намінацыяй? То есть той дзень, з якой вікарый пачаў выконваць свае абавязкі. Ну, мы звычайна так, но здараюцца, конечно, ситуации, что в один год усе вікарыі меняются, калі их там много. Ну, у нас, ну, максимум, мы не берем под увагу чырвоны касцёл, то больше двух вікарыяў нідзе нема. Вот. Понятно, что перед двух, но один из них, напэўна, былі старэйшыя намінацыі. Было так, что двое ў той сам дзень былі прызначаны, тады ўжо жорстка бярэцца у старэйшых. Наступная пасада ў касцёле, про якую будзем казаць, это пасада парафіяльнага вікарыя. Хто права гаворыць, заўсёды, калі гэта будзе неабходна, патрэбна для належнага выканання пастырскай апекі над парафіяй, пробашчу можа быць прызначаны адзін або некалькі парафіяльных вікарыяў, якія, супрацоўнічаючы з пробашчам і дзелячы яго клопаты, дапамагаюць ва ўжыццяўленні пастырскай паслугі пад кіраўніцтвам пробашча, радзяцца з ім і ўдзельнічаюць у яго пачынанні. То есть бачым, што функция викария, это функция допоможная пробашчу. То есть святая, ну, понятно, на великих парафиях одного пробашчу тяжко. Может быть, ну, есть некалькі святароў працуюць, звычайна один з іх пробашч, некалькі викарыяў может быть. Еще у нас такое понятие, как резидент, право его не окреслівае, святар, які жыве на парафіі, выконвае некую іншую працу, например, у ліцэзіі, дзесьці, ну, а жыве на парафіі, там, па меры магчымасці дапамагае, там, ну, пражывае з усімі такімі жыццёвымі умовамі, то есть, понятно, есці, спаць, і гэтак далей, да? І парафіяльны вікарый можа быць прызначаны як дзеля таго, каб дапамагаць ва ўжыццяўленні ўсёй пастырскай паслугі, або для ўсёй парафіі, або для акрэсленай яе часткі, або для пэўнай парафіяльнай групы вернікаў, вось, так і для таго, каб ажыццяўляць гэту паслугу адразу ў некалькі парафій. Да, то есть бачым чарговая сітуацыя, якая можа у нас распаўсюджана. Звычайна викарий на парафіі, значит на парафіі. Да? То есть, што права прадугледжвае? Што можа быць викарий
альбо для нейкай часткі парафіі, да, напрыклад, тэрытарыяльнай, да, альбо нават персанальнай. Напрыклад, у парафіі ёсць, як я вучыўся в Італіі, там у нас украінцы, там шмат было, вось, украінцы, каталікі, вось, ну, на нейкай парафіі святар быў афіцыйным чынам уладкаваны як вікарый менавіта для грэка-каталікоў украінцаў. І ён служыў візантыйскай літургіі? Так, он служил в византийской литургии. Вот, ну, люди избирались, приходили. Вот. То есть они были выключены с парафии. Это не была персональная парафия. Да? То есть у межах одной той самой парафии был просто викарий, який опековался этой группой верных. Право на это дозволяет. Абсолютно нормально. Пробаш у них был то итальянец, пробаш парафии. Вось з усімі адпаведнымі юрысдыкцыямі і кампетэнцыямі. Вось вікарый быў таксама цэлебраў святы імшы, спавядаў часцей за ўсё, понятно, чалавек, які ведаў літургію ўсходнюю, вось таксама, поэтому гэта сітуацыя нармальная. І другая справа, вікарый можа быць прызначан на некалькі парафій. Да, то есть можа быць такі, скажем, грубо кажучы, подменны святар. Да, то есть тут ёсць некалькі пробашчаў, ну што ёсць вікарый, які і там вікарый, і там вікарый, і там вікарый, ну вось, як ёсць патрэбы, дапамагай там, або там. У нас, паўтаруся, такой сітуацыі нема, как было. То есть можа быць і пробашчы вікарый на некалькі парафій, это уже іншая справа. Вось, так, каб асобна вікарый быў на некалькі парафій, ці для часткі парафій я такога не сустракаў. Ну, натуральным чынам, што для таго, каб нехта мог быць сапраўдным чынам прызначаны вікарыем, неабходна, каб ён меў пасвячэнне прэзбітарату. Ясна, да, без гэтага няма ніякай магчымасці выконваць святарскія абавязкі. Парафіяльнага вікарыя свабодна прызначае дыяцэзіяльны біскуп, выслухаўшы, калі палічыць гэта неабходным, пробашча або пробашчаў парафіі, які ён прызначаецца, а таксама меркаванне дэкана. Вот. Ну і захоўваючы прапісанне, конечно, законнага права. Калі гэта парафія законная, то зноў-такі, як мы ўжо казалі, настаяцель законны, ці гэта правінцыял, ці гэта іншым чынам ён называецца, ён тады прадстаўляе кандыдата да вікарыя таксама, ну і дыцэзіяльны біскуп яго зацвярджае або не зацвярджае. Вось это понятно. Да? Далей, абавязкі і правы вікарыя акрэсліваюцца перадусім статутамі, а таксама лістом дыцэзіяльнага біскупа і больш спецыяльна акрэсліваюцца ў мандаце пробашча. Напіш, аб чым тут ідзе справа. Ну, бо паслуга вікарыя трошкі яна можа спецыфічная, можа быць у адной парафіі і ў іншай парафіі. То есть у розных парафіях можа быць трошкі спецыфічная. Вось таму, ну, скажем так, у нашай архідыецэзе, прызначаючы вікарыя, можа, адзінае, што мы ему пішам, это біскуп дыцэзіяльны дае паўнамоцтва на благаслаўленне служэнца. На тэрыторыі парафіі, там, дзе будзе працаваць. Бо нагадаю, што это для сапраўднасці служэнцтва павінна быць так званая дэлегацыя або пробашча, або ардынарыя. Вось прызначаючы вікарыя на парафію, ардынарый дае гэту дэлегацыю, дае гэты дазвол. Вось, ну тады ўжо вікарый свабодна можа благаслаўляць служэнцтва на тэрыторыі гэтай парафіі, не боячыся, кожны раз не пытаючыся пробашча, можна ці не. Вось больш мы, звычайна, можа, часамі штосьці было, але зараз не вспомню, то есть нейкіх спецыяльных іншых паўнамоцтваў біскуп не выдае вікарыю. Наступнае, што права гаворыць, тады ўжо больш спецыяльна гэтыя абавязкі, правы акрэсліваюцца ў мандаце пробашча. Сітуацыя, зноў-такі, па-рознаму можна выглядаць. У некаторых парафіях пробашчы і вікарый ледзьве там не пісьмовую дамову складаюць у сваім супрацоўніцтве, хто калі цэлебруе імшы, хто калі там моліцца, калі там снеданне, абед, вячэры, гэта далей, да, калі можна там вярнуцца на плебанію, сколькі трэба начаваць, і гэтак далей, гэтак далей. Калі ёсць вольны дзень, калі няма вольнага дня, калі павінен быць, калі, ну, такія вось справы службова-бытавыя, назовем их так, вось. Можа быць так, можа быць вусна просто, ну, па дамоўленасці, вікарый дапамагае, то есть бывае вельмі па-рознаму. Поэтому право конкретно можа не акрэслівае, але, ну, напэўна, павінна быць нейкае разумнае меркаванне. Далей, калі у дэкрэце біскупа явна не прадугледжана іншае, то парафіяльны вікарый з моцы сваёй пасады мае абавязак дапамагаць пробашчу ва ўсім парафіяльным служэнні, выключаючы служэнне імшы за народ,
а таксама згодна з правам, калі патрабуюць абставіны, замяшчаць пробашча. Да, то есть мы казалі, што пробашч мае абавязкі цэлебраваць святыя імшы за народ, вікарый гэта абавязку не мае. Вось, ну, акрамя гэтага ўсе тыя справы, пра якія мы казалі, вікарый таксама выконвае. Так. Але ці мае права вікарый, скажем так, праводзіць канцэлебрацыю у імшы за народ? Ну, то есть, например, может быть такая ситуация, что есть канцелебрация, да, то есть служат два святары, например, пробашч и викарий, может один из них целебровать парафиальную тенцию, другий за народ. Ситуация. Часто так бывает на неких урочистостях, нават там бискупа, той, что головный целебрант, и что пробашч просить там молиться за народ, например, за парафию. Нема никаких проблем. Абсолютно. Вот. Ну, таксама вікарый павінен рэгулярна паведамляць пробашча аб планаваных і здзейсных пастырскіх пачынаннях. Вось, каб пробашчы вікарыі маглі сумеснымі намаганнямі ажыццяўляць пастырскую апеку за парафіяй, за якую яны сумесна нясуць адказнасць. Ну, натуральна, што павінна быць супрацоўніцтва на парафіі. Недобра будзе, калі пробашч свой, вікарый свой, яшчэ паміж сабой не даговарваюцца. Тады гэта не парафія, такое бы што атрымліваецца. Парафіяльны вікарый павінен таксама пражываць у парафіі, да? То есть мае абавязак рэзідэнцыі таксама як і пробашч, але, ну, конечно, калі мы казалі, будзе сітуацыя, што вікарый прызначаецца на некалькі парафій, то у адной з іх, понятно, што не ездзіць панядзелак, аўторак у адной жыве, середа, чацвер у другой, пятница, суббота, неделя, третья, так по кругу катается. Ну, вот такое это дело. Трошки перепрошую слово бомжевание отрымал. Ну, усякое здараецца ў жыцці, конечно. Такі народ, што ведаю, былі, можа, на пачатку 90-х гадоў, многія з них, не кажучы пра вікарыяў пробашчы, жылі ў такіх умовах, што сёння, конечно, гэта ў жах даешся. Ось там по-рознаму это было, ну, але тым не менш, ось павінен быць, да? Таксама ардынарый можа дазволіць, як у выпадку з пробашчам, вікарый жыць у доме такім агульным для вялікай колькасці святароў, понятно, яны апекуюцца сумеснымі парафіямі. Таксама ёсць такое прадпісанне права, якое гаворыць, што ардынарый месца павінен паклапаціцца аб тым, каб у парафіяльным доме паміж пробашчам і вікарыем пры магчымасці падтрымліваўся б нейкі звычай сумеснага жыцця. Да, то есть, ну, напэўна, нейкім чынам, калі людзі жывуць, працуюць разам, ну, хаця б, не ведаю, прыняцце пасілкаў, то снядання, ці абед, там, ці вячэра, ці там раз, не знаю, час ад часу памаліцца разам, ці там штосьці яшчэ зрабіць. То есть, такія нейкія звычайныя, можа, пастырска-чалавечыя рэчы, вось, якія ўсё ж такі павінны быць. Ўсё ж такі парафіяльны дом, плебанія не была такім гатэлем, каждый пришел, поел, поспал, перепрошаю, и займается своими справами. Да? То есть такое... И обязательно ординария над этим чувать. Справа такая быть. Что это от починку, то парафіяльный викарий користается теми самыми правами, что и пробашч. Да? То есть мае право на 30 дзён починку, альбо цалкам, альбо пачасткова. Вось. Ну и так само, конечно, выездные реколлекции штогадовые святарские. Ну, калі яшчэ нейкія функцыі выконваюць у дыцэзіі, ці, можа, у паўсюдным касцёле, таксама трэба аб гэтым быць. Ну і парафіяльны вікарый можа быць па справядлівай прычыны выдалены з пасады біскупам або нават адміністратарам дыцэзіяльным. То есть, калі мы казалі, што пробашча дыцэзіяльны адміністратар выдаліць з парафіі звольніць не можа, то, што датычыць вікарыяў, то дыцэзіяльны адміністратар мае права для таго, каб звольніць вікарыя з выканання яго абавязкаў. Вось гэта тое, што я сёння хацеў сказаць, бо наступная тэма, трошкі зноў больше тэма дэканаў і дэканатаў. Вось якія ёсць, якія кампетэнцыі дэканаў у дэканаце, што яны павінны рабіць. Вось, я думаю, што гэта матэрыял для наступнай перадачы. Хіба што будзе много пытанняў, то мы тады... Так, дзякую шчыра. Я хацеў, дарэчы, анансаваць, ну, не тое, што пытанне, так, але можа 5-7 хвілін, якіх пачаць наступную перадачу з таго, каб абмеркаваць
Ну, гэта просто датычыць, скажем так, сітуацыі ў нашай краіне, што адбываецца чарговы выбарны цыкл. І было б цікава, каб мы абмеркавалі удзел менавіта духавенства ў палітыцы. Магчымы, немагчымы, які менавіта з пункту гледжання касцёльнага права. Таму што пра ўдзел свецкіх, у прынцыпе, людзі збольшага ведаюць, усё гэта напісана ў катэхізісе, а вось пра духавенства гэта іншая тэма, і я нават чуў палярныя думкі ад таго, што цалкам забаронена ўдзельнічаць у любых палітычных сістэмах, што нават галасаваць нельга, груба кажучы, так? Ад таго, што можна, трэба і ўвогуле там могуць нават органы ўлады дзяржаўнай вылучацца. Ну, так прапановую, можа, якіх 5-7 хвілін прысвяціць таму, што кананічнае права кажа пра ролю святароў, біскупаў і дыяканаў у свецкім палітычным жыцці. Ну, бо ў касцёльным, ясная справа, яны могуць удзельнічаць, гэта ж натуральна. Добра. Наступны тады перадачу пачнем з гэтага. Так. Дзякую, ксёндз Дмітрый, за эфір. Хвала Хрысту. Праз тыдзень, напэўна, сустрэнемся. Я лічу, што сустрэнемся. Так, ну, з Богом. Богом. Спыняю запіс.